Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы абмеркаванне з нашим гостем, гісторыкам, палітычным аглядальнікам Александром Фридманом. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, давайте пачнем з самай такой гарачай, свежай навіны. Гэта пра інцыдэнт, які здарыўся з расійскім дронам, што заляцеў на тэрыторыю НАТО, фактычна можна сказаць, тому что Румынія з'яўляецца краінай сябрам НАТО, і адзін з яе беспілотнікаў потрапіў у шматпавярховік у горадзе, недалёка ад украінскай мяжы. Якая рэакцыя і як вы дакладней ацэньваеце рэакцыю на гэтую сітуацыю як з боку НАТО, так і з боку Москвы? Гэта ж не першыню ўжо адбылося, заляталі і раней. Тут, канешне, адметнасць у тым, што ён папаў у будынак, і там пацярпелі ад гэтага таксама людзі. Ім пашанцавала, што не моцна пацярпелі, але ўсё ж такі таму гэта у пэўным сэнсе гэта новы напрамак і новы накірунак эскалацыі, але ізноў жа пытанне пра наколькі гэта якасна новы ўзровень. Я б тут падыходзіў бы ўсё ж такі асцярожна. Раней было ў вялікай колькасці ў напрамку Польшы і краінаў Балтыі. Што адбываецца зараз? Ёсць нацыянальны ўзровень. Я нават тры ўзроўні выдзеліў бы. Першы румынскі нацыянальны, другі ён тычыцца еўрапейскага, таксама еўразвязаўскага, і трэцяе гэта, канешне, гісторыя звязаная з НАТО, паколькі пацярпела ад гэтага беспілотніка краіна НАТО. Што тычыцца Румыніі, самой Румыніі, там рэакцыя жорсткая, на словах вельмі жорсткая. Пасла выклікалі консула. Можа по Фрейду, што чакаць далей. У прынцыпе, так, у гэтым сэнсе, да. Но на такое ўжо радыкальнае абвастрэнне Румыніі не ідзе. Заявы, то бок, былі вельмі жорсткія з румынскага боку, і гэта быў цікавы момант, ці сапраўды яны папросяць расійскага амбасадара, каб ён пакінуў тэрыторыю Румыніі. Не, на гэты крок яны пакуль не пайшлі. Яны абмежаваліся зачыненнем генеральнага консульства ў Констанцыі, якое там знаходзіцца, і яны высылаюць гэтага генеральнага консула. То бок магчымасці для эскалацыі ёсць далей, але ўсё ж такі Румынія паказвае, што нават на галоўную ступеню дыпламатычнай эскалацыі яна пакуль ісці не гатовая. Еўрапейскія заявы таксама былі жорсткія з боку еўрапейскай камісіі, розныя ўрады выказаліся. Было выказванне, дарэчы, Роберта Фіца пра тое, што трэба дамаўляцца, трэба хутка дамаўляцца з Масквой, інакш будзе ўсё зусім дрэнна. Тут пытанне, конечно, дамаўляцца можна шмат, тут трэба, каб бакі жадалі дамаўляцца. А як Расія жадае дамаўляцца, яна паказвае апошнім часам. Пакуль самае цікавае, і тут ёсць пытанне, гэта рэакцыя НАТО. Да, была заява прадстаўніка Злучаных Штатаў НАТО Уітакера пра тое, што будуць абараняць кожную 5 натаўскай тэрыторыі, і гэта тычыцца Румыніі. Што можна яшчэ чакаць ад амерыканскага амбасадара у НАТО? Вось такое выказванне было, але гэта выказванне. Была жорсткая рэакцыя генсека Рюте. Хутчэй за ўсё будзе гэтая румынская гісторыя, відавочна будзе абмяркоўвацца ў НАТО, і хутчэй за ўсё абмяжуецца гэта ўсё заявы. Будзе, напэўна, заява жорсткая з боку НАТО, папярэджанне для Расіі. Далей, я думаю, пакуль не пойдзе. То бок рэакцыя еўрапейская, яна абурэнне, але вось такіх сапраўдных жорсткіх крокаў няма. Ці хіба ж гэта жорсткі крок, тое, што зачыняецца адно расійскае генеральнае консульства і высылаюць расійскага консула. Што тычыцца Расіі, конечно, яны як заўсёды кажуць, што мы тут увогуле не маем да гэтага ніякіх справ, тут ўсё чакана. Што іх больш за ўсё цікавіць, гэта еўрапейская рэакцыя. Румынская, напэўна, не так іх ужо цікавіць. Еўрапейская рэакцыя з боку НАТО. Мне падаецца, гэта такі новы этап, калі яны вырашылі паглядзець, на всялякі выпадак. Давайте сходзіць з таго, што ўсё ж такі гэта было не выпадкова, а было адмыслова. А калі нават гэта не было адмыслова, калі Расія наносіць такія ўдары па ўкраінскай тэрыторыі, яна ведае, што гэтыя беспілотнікі, калі асабліва ідуць удары
недалёка ад межаў, як у гэтым выпадку з Адэсай. Яны ж ведаюць, яны сыходзяць з таго, што той же расійскі беспілотнік ён можа патрапіць на тэрыторыю сумежнай краіны. І відавочна, што праблемай гэта для Расіі не з'яўляецца. Яны гэтыя сітуацыі пралічваюць, і так ці інакш іх цікавіць рэакцыя. Калі рэакцыя з боку Еўропы і з боку НАТО будзе досыць слабой, неўпэўненай і пераважна вербальнай, як мы зараз бачым, ну тады гэта хутчэй для Расіі запрашэння для ўсё новых і новых акцый у такім напрамку. Пакуль, я думаю, яны могуць быць задаволены. Такі, бо ўсё ідзе як заўсёды. Еўрапейцы абураюцца, ну а за абурэннем нічога іншага не ідзе. Ну так, сапраўды, но у дадзенай сітуацыі безумоўна вельмі дзіўным выглядае сітуацыя, калі ну вось яны бачаць, я маю на увазе вайскоўцаў Румыніі, ну відаць і папярэджанне ад украінскіх калег атрымалі, што беспілотнік ляціць, залятае на іх тэрыторыю. Яны ўзнімаюць 2 самалёты. Гэтым самалётам пілотам даецца дазвол на прымяненне з агню супраць этого беспілотніка, і нічога не адбываецца, беспілотнік падае на жылы дом. То бок это вот што? Вот все, на што здольныя войскі НАТО? Ну, наколькі я тут бачу тлумачэнне з румынскага боку, што яны не паспрабавалі яго збіць, бо калі б яны паспрабавалі вось у гэтай забудове там, то магчыма шкода было для памяшканняў і для людзей яшчэ большая. Гэта заўсёды такое пытанне, калі беспілотнікі ідуць у гарадской забудове. Ты можаш паспрабаваць збіваць, конечно, магчымасці вядомыя, але калі будзеш збіваць, ты можаш яшчэ больш пашкодзіць. Ну яны вось гэта высунулі як афіцыйную версію. Но яна лагічная і зразумелая, наколькі яна сапраўды ва ўмовах, вось у гэтых канкрэтных умовах рэальна, і можа ці гэта адгаворка, ці гэта сапраўды сур'ёзная аргументацыя. Тут мне гэта цяжка ацэньваць, гэта пытанне ўжо да ваенных экспертаў, якія сапраўды ў дронах і ў магчымасцях выкарыстання дронаў добра разбіраюцца. Вось, што тычыцца агульнай рэакцыі, ну, канешне, гэта выглядае вельмі дрэнна з боку НАТО і з боку Еўропы. Так бы мовіць, удар нанеслі, і што далей? Вось. У гэтым сэнсе мяч ён на баку ініцыятыва, мяч не будзем, абыдземся без метафор. Ініцыятыва на баку Расіі. Расія пераходзіць усё новыя і новыя чырвоныя лініі і глядзіць, якая ідзе рэакцыя. Тут у гэтым сэнсе проста еўрапейцы толькі рэагуюць. І я б не казаў бы, што вось гэта такія ўжо упэўненыя рэакцыі. Калі сапраўды хочаш Расію раздражніць, ну трэба прынамсі выкарыстоўваць іншую рыторыку. І тут ёсць у еўрапейцаў добры прыклад Кая Калас. Тут можна шмат разважаць пра эфектыўнасць яе заяваў. Эфектыўнасць невялікая, насамрэч, там куды больш яна гаворыць, чым робіць, але гэта іншае пытанне. Кожная заява Калас, яна становіцца ў Расіі падзеяй. Яны пачынаюць адгукацца, яны пачынаюць гэта абмяркоўваць. То бок ініцыятыва такім чынам у еўрапейскіх руках. Ну вось гэта бывае, калі рабіць такія заявы. Ну а астатнія ўсё ж такі еўрапейскія палітыкі ў большасці сваёй, яны ўжо сваімі заявамі дэманструюць зацікаўленасць да дээскалацыі. Ну самы яскравы прыклад сёння гэта Роберт Фіца. Роберт Фіца, канешне, гэта выключэнне ў еўрапейскім палітыкуме, але ўсё ж такі у Еўропе хапае палітыкаў, якія разглядаюць гэтую сітуацыю таксама як Фіца. Шмат хто з іх ва ўладзе не знаходзіцца, таму і выказвацца могуць больш адкрыта. Але вось гэта ідэя, якую закладвае Фіца, там жа не было нават таго, што вось паглядзіце, што Расія зрабіла. Там нават асуджэння не было. Там гаворка была пра тое, што вось глядзіце, да якой кропкі мы ўжо дайшлі. Давайце хутка збірацца размаўляць, каб не пайсці далей. Так што калі б рэакцыі вось такія, як у Фіца, каб іх было больш, для Расіі гэта было б толькі прыемна. І я б сказаў бы, што тое, што сёння агучыў Фіца, хутчэй за ўсё адпавядае настрою значнай колькасці еўрапейцаў, якія для сябе лічаць, ну вось глядзіце, да чаго мы дайшлі, як усё дрэнна і ў якім напрамку можа павярнуцца.
вярнуцца, но румынам у гэтым сэнсе не пашанцавала, зусім не пашанцавала, яны мяжуюць з Украінай. Мы астатнія больш далёка, але хто ведае, калі рускія і далей будуць ісці на эскалацыю. Можа, нам трэба ўсім спыніцца, выслухаць Расію і паспрабаваць з ёй дамовіцца. Чым больш будзе такіх настрояў, тым больш карысці для Расіі, і вось тыя ж самыя беспілотнікі і іншага кшталту правакацыі, гэта магчымасць узмацняць гэтыя настроі ў Еўропе. Дарэчы, калі казаць пра рэакцыю Расіі на ўсё гэта, ну не Расіі, такого гласа расійскага істэблішмента, гэта Медведев, які заявіў: надо разобраться, чей беспилотник, но в любом случае всем странам ЕС нужно заткнуться на эту тему. Европейские страны прямые участники войны с Россией. За это, как и за теракт в Старобельске, напрямую отвечает разная мразь типа Урсулок, Мерцей, Макронов, Стармеров и іншей погані. Ну, как бы цитата из цитаты гения слов не выкинешь, тому вот гэта нормально. Вот такая реакция мусіць быць на такие заявы, ці на вот гэтую, гэтае я ў дачыненні да Медведева, что он себе зараз уяўляе, і звяртаць увагі лепш не трэба. Я думаю, что у такім выпадку рэакцыя можа быць толькі медыцынскай. Тут няма што абмяркоўваць. Вось, з пункта гледжання, конечно, калі ўсур'ёз так гэтага ставіцца. Калі гэта разглядаць як прапаганду, ну, Медведев у гэтым сэнсе ён дыскрэдытаваў сябе заявамі, ён не ўспрымаецца ўсур'ёз. Я бачу гэта нават у тых дыскусіях, якія ў мяне бываюць, шмат бываюць з з рознымі еўрапейскімі калегамі, калі яны тычацца прапаганды, як працуе расійская прапаганда, якія наратывы яны прасоўваюць. Я бачу кожны раз, калі гаворка заходзіць пра Медведева, там яна на гэтым заканчваецца. Я больш не бачу, ўжо даўно не бачу людзей, якія гатовы ўсур'ёз успрымаць там умоўна нейкага Медведева, бо у яго рэпутацыя адпаведная. Адзін момант я б, напэўна, падкрэсліў сярод тых еўрапейцаў, якіх ён вылучыў, там адзін з першых быў Макрон, і тут насамрэч цікавае пытанне ў сувязі з Румыніяй. Я не думаю, што гэта мэтанакіраваная аперацыя супраць Францыі. Што я маю на ўвазе? За Румынію, вось за гэты накірунак у НАТО жа ёсць падзел сярод вялікіх краінаў. Яна кожная з вялікіх краінаў, яна адказвае за пэўны рэгіён у усходняй, у паўднёвай і цэнтральнай Еўропе. Умоўна кажучы, Германія адказвае за Літву, бо там літоўскія вайскоўцы. У выпадку Румыніі гэта Францыя. То бок там французскія вайскоўцы. Так што гэтае пытанне, да, я вось сёння паглядзеў, у Францыі пішуць пра гэта шмат, бо ў Францыі разумеюць. Прыкладам, калі нешта адбываецца ў Літве, пра гэта шмат пішуць у Германіі, бо разумеюць, што напружаная сітуацыя ў Літве можа скончыцца прамым канфліктам паміж Расіяй і Германіяй. Тое ж самае зараз я бачу у Францыі. Там сапраўды гэтай тэме надаецца вялікая увага. Але я не думаю, што тут было нешта такое адмыслова запланаванае, каб менавіта з гэтым беспілотнікам закрануць яшчэ і французскую аўдыторыю. Гэта хутчэй супадзенне. На месцы Румыніі, напэўна, магла быць таксама і Польшча, калі б удар наносіўся бы па Львоўскай вобласці, напрыклад, па Расіі, там туды ён быў бы накіраваны. Ну, гэтым разам гэта была Адэса, таму і патрапіла ў Румынію. Ну так, да. Ну, дарэчы, тут шмат хто каму пагражае, як высвятляецца, таму што калі верыць намесніку Лаўрова Александру Грушко, вот на што вы звяртаеце ўвагу ў сваім тэлеграм-канале, то ён пагражае НАТО за любыя спробы заблакаваць альбо захапіць Калінінград. Гэтыя спробы прывядуць да цяжкіх наступстваў для НАТО. А што там сапраўды ўжо НАТО грукоча сваімі гусеніцамі танкаў сваіх не на межах Беларусі, а ўжо там перакінулі да межаў Калінінградскай вобласці?
Ну і зноў жа у тых сцэнарыях, якія зараз распаўсюджаны, а зараз такі час, што гэтых сцэнарыяў магчымай трэцяй сусветнай вайны, хутчэй не пра трэцяй сусветнай вайны, а ваенных дзеянняў у Еўропе у рэчышчы гэтай трэцяй сусветнай вайны, гэтых сцэнарыяў уже шмат. І сцэнарыяў звязаных з Калінінградскай вобласцю іх таксама хапае. Напрыклад, у тым выпадку, калі тэрыторыя Літвы, Латвіі альбо Эстоніі, можна нават аддаць і Польшу сюды, Румынію, калі яны будуць атакаваны Расійскай Федэрацыі, ну, у выпадку краінаў Балтыі, можа, не толькі Расійскай Федэрацыі, але і з дапамогай Беларусі, калі тэарэтычна уявіць себе, калі нешта такое адбудзецца, то гэты сцэнарый адказу у напрамку Калінінградскай вобласці, ён таксама, канешне, у НАТО распрацоўваецца. На гэты выпадак, калі пачалася вайна і, напрыклад, Расія паспрабавала там, услоўна кажучы, захапіць кавалак тэрыторыі Латвіі альбо кавалак тэрыторыі Літвы альбо цалкам гэтай краіны, то можа быць і з боку НАТО у адказ могуць быць удары по Калінінградскай вобласці альбо спробы паставіць Калінінградскую вобласць под свой контроль. Так, военные працуюць з такімі сцэнарыямі, но ў гэтым сённяшніх умовах абсалютна нормально. Тое, што расійскі бок на гэта выказваецца, гэта значыць, што яны проста ўзялі гэта да ведама, яны пра гэта ведаюць. Тое ж самае, што відавочна, што і ў Расіі ёсць сцэнарый, магчыма, планы таго, як яны будуць захопліваць тую ці іншую краіну. Галоўнае, каб гэтыя ўсе сцэнарыі засталіся тэарэтычнымі, каб гэта не стала рэчаіснасцю. А калі кінуць позірк у гісторыю, ну а што было пасля другой сусветнай вайны? У НАТО былі дакладныя планы на выпадак вайны з краінамі варшаўскай дамовы. І таксама у Савецкага Саюза і ў іншых краінах варшаўскай дамовы варшаўскага пакта былі таксама канкрэтныя планы на выпадак, калі пачнецца вайна, што яны і дзе будуць захопліваць. Так што у рэчышчы сённяшняй сітуацыі ў Еўропе цалкам звычайны выпадак. То бок нельга цалкам выключаць немажлівасць таго, што сцэнар, які апісваў вось буквально днямі у сябе ў соцсетках Павел Усаў, ён таксама можа быць дзесьці і існуе, а ён казаў пра тое, што не выключана, што за ўсёй гэтай інфармацыйнай кампаніі, якую распачаў Кіеў, абвінавачваючы Лукашэнку, Мінск, Беларусь у магчымай падрыхтоўцы для спробы чарговы раз нападу на Украіну, на Кіеў 2:0, умоўна кажучы. Ён кажа, а можа быць, это такая падрыхтоўка, каб наадварот, как бы вайсковыя ЗСУ зайшлі на тэрыторыю Беларусі, і як у 22-м годзе нібыта ўжо Янукович быў прывезены ў Беларусі, яго рыхтаваліся прывезці на расійскім танку у Кіеў, каб пасадзіць на месца прэзідэнта, так і тут вот Ціхановская, акурат такі, можна яе прывезці і так дэмакратызаваць Беларусь такім чынам, умоўна кажучы. Можа быць, сапраўды, як лічыце, можа быць такі план? Ну, давайте поразважаем наконт гэтага сцэнарыя, тэарэтычна і гіпатэтычна. Ці ёсць у Украіне такія магчымасці? Так, сітуацыя на фронце ў Донбасе і ў іншых Запорожскай вобласці, іншыя рэгіёны, яна не простая, але Украіна яе зараз кантралюе. Ці ёсць у украінцаў запасы, каб паспрабаваць іх перакінуць, ну, іх ужо вымушана перакінутыя вайсковыя часткі, невялікія, напэўна, падраздзяленні, у мяне няма дакладных лічбаў, але ўсё ж таки, думаю, шмат вайскоўцаў яны на напрамак беларускай мяжы не перакінулі. Ну, пэўная колькасць там ёсць. І пэўна, гэта вопытныя вайскоўцы, якія ведаюць сваю справу. Тэарэтычна могуць яны пачаць вось такую аперацыю на тэрыторыі Беларусі. Так бы мовіць, аперацыя наадварот. Пэўна, калі не памыляюся, мы неяк размаўлялі якраз у эфіры пра сцэнарый 5 літоўскіх, расійскі сцэнарый, магчымы сцэнарый расійскай агрэсіі пра 5 літоўскіх вёсак, што расіяне захопяць нейкі плацдарм на тэрыторыі Літвы, там пэўную колькасць вёсак і абвесціць, альбо НАТО пачынае сапраўдныя перамовы з Расіяй на расійскіх умовах,
альбо на больш-менш кампрамісных умовах, но пераважна расійскіх умовах, альбо тады пачынаецца сапраўды альбо НАТО спрабуе гэтыя вёскі вярнуць, і тады пачынаецца сапраўдная вялікая вайна паміж НАТО і Расіі з магчымым выкарыстаннем ядзернай зброі. І вось калі гэтых сцэнарыях разважаюць, шмат хто з аналітыкаў, ён кажа, што ў такім выпадку гэтай авантура Расіі можа спрацаваць. Калі ў пэўны момант скажуць, НАТО скажа, не будем мы тут дзеля гэтых 5 літоўскіх вёсак, каб іх вызваліць, умоўна кажучы, там можа быць один горад, там 5 вёсак, гэта умоўныя прыклады. Вось, што не будем мы ж дзеля вось такой тэрыторыі, мізарнай тэрыторыі рызыкаваць ядзернай вайной. Калі мы вось гэты сцэнарый перавядзем на беларускую глебу, ці ў стане ЗСУ захапіць пэўны кавалак беларускай тэрыторыі? Думаю, у стане. Невялікі у стане. Тут узнікае пытанне, што будзе ў гэтым выпадку? І тут усё, і тут ідзе адно адкрытае пытанне за іншым адкрытым пытаннем. Як павядзе сябе беларускае войска? Што будзе рабіць беларускае войска? Ці будзе яно выконваць загады Лукашэнкі і сапраўды пачнуць ваяваць, каб вызваліць гэтыя вёскі? Каб захапіць іх, як заўгодна. Тут тэрміналогія адыгрывае другасную ролю. Добра. Што ўвогуле будзе адбывацца ў Беларусі ў гэты момант, калі вайна прыйдзе на тэрыторыю Беларусі? Як будуць паводзіць сябе людзі, якія жывуць у Беларусі? Калі сапраўды нават дадаць да гэтага сцэнарыя, што, дарэчы, у расійскім сцэнарыі, у расійскіх, так званых расійскіх сцэнарыях эта гісторыя таксама ёсць. Напрыклад, у дачыненні да Латвіі, калі на тэрыторыі, якія памежныя з Беларусю і з Расіі тэрыторыі Латвіі, абвяшчаецца нейкая там Народная рэспубліка. І вось у гэтай народнай рэспублікі, і Расія прызнае гэтую народную рэспубліку. У нашым прыкладзе наадварот, у гэтыя беларускія вёскі альбо ў нейкі беларускі горад разам з ЗСУ заходзіць, там, не ведаю, Святлана Ціханаўская, напрыклад. Калі вы што будзе ў гэты момант у Беларусі? Пытанне адкрытае. Магчыма, рэжым Лукашэнкі пасыпецца. Не верю, цяжка сказаць, што будзе Расія ў гэты момант рабіць, што будзе адбывацца. Такая вельмі абсалютна хаатычная сітуацыя. Можа быць, што гэтая авантура атрымаецца. Можа быць, што вайскоўцы выканаюць загады Лукашэнкі, і Расія яшчэ і дапаможа, і тады вайна выйдзе на зусім якасна новы ўзровень. Тады ўжо будзе сапраўдны беларуска-украінскі фронт. Гэта ўсё вельмі такая авантурная гісторыя з велізарнай колькасцю пытанняў і з вельмі важным момантам, які кажа не на карысць гэтага сцэнарыя. Зеленскі яшчэ учора падкрэсліў, учора, мне падаецца, гэта было, пра тое, што заходнія партнёры выказваюць асаблівую незадаволенасць. Некаторыя выказваюць незадаволенасць праз украінскія ўдары па расійскай тэрыторыі. Бо яны бачаць у гэтым пагрозу эскалацыі. А давайте цяпер на гэты прыклад паглядзім, як яны адрэагуюць на тое, што з тэрыторыі Украіны хтосьці ўвайшоў на тэрыторыю Беларусі і распачалася фактычна яшчэ адна дадатковая вайна. Есть яшчэ вельмі важны момант. Мне цяжка уявіць, што кіраўніцтва дэмакратычных сілаў Беларусі можа пайсці на такую авантуру. Бо велізарны капітал Святланы Ціханаўскай, які яна назапашыла за гэтыя годы, гэта кантакты з еўрапейскімі партнёрамі. Гэта падтрымка еўрапейскіх партнёраў. Я нават больш скажу, калі б гэтай еўрапейскай падтрымкі не было, хутчэй за ўсё і не змянілася б стаўленне Украіны да беларускіх дэмакратычных сілаў, і гэтага візіта Ціханаўскай не было. Так што ісці на такія авантурныя крокі, каб страціць гэтую падтрымку, без выразнай перспектывы на поспех, не. Думаю, што такі сцэнарый, гэта сцэнарый, нічога з гэтага не будзе, калі ізноў жа не будзе нейкіх форс-мажораў. Калі там будзе нейкі удар з тэрыторыі Беларусі, альбо беларускія вайскоўцы сапраўды войдуць на тэрыторыю Украіны, тады магчыма ўсё. Калі гэтага нічога не будзе, прэвентыўна з боку Украіны вось такая гісторыя, не. Думаю, што прэвентыўны удар магчымы украінскі, але гэта хутчэй будзе нешта дронавае.
Ну да, ну дарэчы, відаць, ці сапраўды пралічваюць варыянты, ці начыталіся Усава, але наколькі я вот глядзеў, была інфармацыя, што праводзіліся ў Беларусі вучэнні, дзе вызвалялі населены пункт, захоплены нейкімі тэрарыстамі, вось буквально днямі. Таму как бы разглядаюць і такія варыянты, ці штосьці ведаюць. Я не павінны гэта разглядаць. Дарэчы, такога кшталту сцэнарый, мне падаецца, агучваў Іван Церцель яшчэ ў 22-23 годзе. Зноў жа, гіпатэтычна гэта магчымы сцэнарый, гэта праца, гэта звычайная праца спецслужбаў, вайскоўцаў адпрацоўваць менавіта такія сцэнарыі. Але ізноў жа, куды большая пагроза з беларускага афіцыйнага пункта гледжання, ды не толькі з беларускага афіцыйнага пункта гледжання, дарэчы, з пункта гледжання ўсіх тых людзей, якія жывуць в Беларусі, куды большая пагроза насамрэч не вось гэты сцэнарый, што хтосьці зойдзе праз гэтую мяжу, а вось той сцэнарый, які агучыў Роберт Мадзяр-Бродзі. Ну, я думаю, что там, конечно, было больш такога прапагандыска інфармацыйнага, але калі уявіць сябе гэтую гісторыю пра 500, калі я не памыляюся, гэтаў, якія яны ўжо вызначылі на тэрыторыі Беларусі. Калі паглядзець на поспехі, якія ёсць у украінскага боку на тэрыторыі Расіі, ну, можна сябе уявіць, што адбудзецца насамрэч, калі гэты прэвентыўны удар, якім пагражае Мадзяр, стане рэчаіснасцю. І калі нават не 500 метраў яны здолеюць паразіць, а не ведаю 50 альбо 20. Так што гэта ўсё вельмі дрэнныя сцэнарыі эскалацыі. Пры іх рэалізацыі вайна ў той ці іншай ступені прыйдзе ў Беларусь. Спадар Александр, пакуль далёка не адышлі ад тэмы Украіны, можа быць, все ж такі, хоць і прайшоў ужо пэўны час, але мы з вами да гэтага падчас ці адразу пасля візіту Ціханаўскай ва Украіну не размаўлялі. Цікава ўсё ж таки ваше падсумаванне, асабліва з улікам таго, што вы мелі магчымасць не толькі асэнсаваць, так бы пераасэнсаваць тое, што бачылі, але і паслухаць іншыя меркаванні іншых экспертаў. Дык вось, як вы ацэньваеце? Калі мы з вами размаўлялі на мінулым тыдні, вы подзяліліся са мной інсайдерскай інфармацыяй про тое, што там будзе, што гэты візіт будзе, і што будзе сустрэча з міністрам замежных спраў Сібіхай. І інфармацыі про тое, ці будзе насамрэч сустрэча з Зеленскім, дакладнай інфармацыі не было. Но это нормально, паколькі там сітуацыя вельмі нестабільная, і сапраўды у Зеленскага маглі знайсціся іншыя справы. Там у гэты дзень, калі яны сустрэліся, Зеленскаму магло просто праз вайну і ваенныя падзеі быць не да Ціханаўскай. Ну так ці інакш, сустрэча адбылася. І ўвогуле ўсё, што было, гэта мяне нават трошки здзівіла. Я не чакаў, шчыра скажу, што я не чакаў, што візіт будзе на такім узроўні. Я просто прагледзеў праграму, якая была ў Ціханаўскай. Праграму, якую беларускі бок сам вызначыў, але і тое, што ім прапанавала Украіна, ну гэта ж відавочна, калі Ціханаўская выступае ў кіеўскай школе эканомікі, гэта ж не так, што яна там б'е па сталу і кажа, я вось хачу выступіць там. Не, ёй відавочна прапанавалі гэта зрабіць. Калі яе запрашаюць на сустрэчу у тую арганізацыю украінскую, якая займаецца пытаннямі ваеннапалонных, і з ёй абмяркоўваюць лёс і беларусаў, якія ваявалі на баку Украіны і папалі ў расійскі палон, і таксама даюць магчымасць паразмаўляць і паўплываць на лёс беларусаў, якія ваявалі на расійскім баку і патрапілі ва ўкраінскі палон, ну гэта зусім іншы ўзровень прызнання, зусім іншы ўзровень камунікацыі. Ну і яшчэ ёсць такая прыкметная рэч. Канешне, вайна наклала адбітак на паводзіны, вельмі моцна на паводзіны Владзіміра Зеленскага. То бок, чым горшая сітуацыя насамрэч на фронте, чым далей гэтая вайна ідзе, тым менш ад яго гумара насамрэч. Хаця гумар у яго па-ранейшаму застаўся. І у мяне складваецца такое ўражанне, паколькі я сачу ўсё ж такі за яго выступленнямі, калі ён дазваляе сябе гумар,
у нейкіх сітуацыях дазваляе сябе жартаваць, усё ж таки гэта паказвае, гэта хутчэй тыя моманты, калі ён адчувае сябе асабліва утульна, калі ему сітуацыя падабаецца. Ну вось гэты жарт у напрамку Лукашэнкі, што вось Лукашенко хацеў сустрэцца, каб прэзідэнт Украіны сустрэўся з прэзідэнтам Беларусі, ну вось гэта і фактычна адбылося. Ну я раблю просто парафраз гэтага жарта, паказвае, што яму гэты візіт быў прыемны, што ён быў важны для украінскага боку, прынялі Ціхановскую на вельмі добрым узроўні. Інфармацыя пра гэты візіт яна патрапіла ў замежную прэсу. Гэта сапраўды было, водгукі былі пра гэта пісалі, бо ўсё ж таки гэта разглядаючы становішча Беларусі і удзел рэжыма Лукашэнкі ў вайне на расійскім баку, гэта ўсё ж таки такая вельмі своеасаблівая сітуацыя. І мы ж бачым, што нават тыя расійскія дэмакратычныя палітыкі, якія асуджаюць гэтую вайну, якія стаяць выразна на украінскім баку, ну я в якасці прыкладу прывяду там Гары Каспарова, напрыклад. Для іх Зеленскі, наколькі я разумею, пакуль часу не знайшоў. Для Ціхановскай ён гэты час знайшоў. Гэта такі вельмі важны, мне падаецца, сімвалічны момант. Хто выйграў ад гэтага візіта? Ну, конечно, Ціхановская, для яе гэта куды больш важна, чым для Зеленскага. Каму гэта вельмі не спадабалася, таксама зразумела, Мінску і Маскве. Ёсць усё ж такі, нягледзячы на ўсе вось такія прыемныя моманты, якія я вызначыў, у мяне, калі я сачыў за гэтым візітам, увесь час заставалася гэтае такое, ну, трошки адмоўнае пачуццё, што ўсё, што адбываецца, яно добра, выдатна, што гэта адбываецца, выдатныя словы і з украінскага боку і з беларускага боку, но зараз 2026 год. Вот калі б гэты візіт адбыўся ў 22-м альбо ў 23-м годзе, гэта была б другая гісторыя. То бок, нягледзячы на ўсё, запозны візіт. Ну то, што запозніліся, гэта ўсё ж таки не віна там ні Ціхановскай, ні яе каманды, ні дэмсілаў і ні беларускага грамадства. Гэта украінскае пытанне. Гэта хутчэй пытанне да Украіны. З майго пункта гледжання яны зараз зрабілі тое, што больш мэтазгодна было б зрабіць у 23-м годзе. У 23-м годзе ў Беларусі сітуацыя была іншая, чым сёння, і напэўна, калі б Ціхановскую запрасілі ў 22-м альбо ў 23-м годзе, гэта і ў Беларусі было б успрынята інакш. Ну, тады ў Украіны былі іншыя разлікі, іншая тактыка ў стасунках з Лукашэнкам, што тут казаць. Што было, то было. Лепш зараз, чым ніколі. Тым не менш, вот у мяне перад вами была размова с былым амбасадарам Украіны ў Беларусі Ігорем Кізімам. Мы закранули таксама гэтую тэму. Ён таксама выказваў прэтэнзіі арганізатарам гэтай сустрэчы з украінскага боку за спазненне вялікае. Тым не менш, ён пачаў, але гэта сведчанне таго, сказаў дакладней, сведчанне таго, што Украіна распачала сваю геапалітычную ці прынамсі рэгіянальную гульню, і вот как бы Ціхановская, дэмсілы, візіт, гэта таксама частка гэтай гульні. Вам бачыцца, што это за гульня? Так, я пагажуся, конечно. Тут же пытанне ў тым, што калі глядзець на сітуацыю стратэгічна, першае, у чым зараз упэўніліся украінскія ўлады, яны сыходзяць з гэтага, што ты ў дачыненні да Лукашэнкі не рабі, як ты да яго не стаўся, што з кім не сустракайся. Гэта не той фактар, які паўплывае на яго паводзіны. Яны зразумелі, што Лукашенко сам уцягвацца ў вайну асабіста не зацікаўлены і актыўную ролю адыгрываць не будзе. Што Лукашенко не суб'ект, Лукашенко аб'ект.
Таму і стаўленне да Лукашэнкі адпаведнае. Яны ж усе гэтыя украінскія заявы ў дачыненні да Беларусі і пагрозы з боку Беларусі, яны афіцыйным Мінскам, можа, і ўспрываліся больш спакойна, калі б там кожны раз не падкрэслівалася, што Лукашенко нічога не вырашае, што Лукашенко гэта ніхто, што Лукашенко гэта пуцінскі васал, што Лукашенко толькі выконвае тое, што яму кажа Москва. А паколькі ў пэўнай ступені гэта адпавядае рэчаіснасці, гэта той выпадак, калі Лукашенко вельмі не падабаецца, калі яшчэ тут украінскі бок яму пра гэта нагадвае. Гэта сённяшні момант. Ну а што тычыцца будучыні, калі баявыя дзеянні сапраўды спыняцца, ну пакуль і ў Кіеве і ў іншых еўрапейскіх сталіцах не сыходзяць з таго, што раптам у Мінску альбо ў Маскве пачнуць кіраваць іншыя людзі з іншым светапоглядам. Яны сыходзяць з таго, што і Лукашенко застанецца кіраваць у Мінску, і Путін застанецца кіраваць у Маскве. То бок актыўнай фазы вайны можа не быць, яна можа спыніцца, але тыя пагрозы, якія зараз ёсць, яны нікуды не дзенуцца. І тут Кіеў зыходзіць менавіта з той сітуацыі, што ён будзе сутыкацца з гэтай падвойнай пагрозай, расійскай пагрозай і беларускай пагрозай, што стасункі будуць варожымі. Ну калі стасункі варожыя, то ты выкарыстоўваеш усе тыя рэсурсы, якія ёсць для таго, каб паслабіць рэжым Лукашэнкі ў Мінску і рэжым Пуціна ў Маскве. Гэта значыць кантакты з апанентамі Лукашэнкі, з крытыкамі Лукашэнкі. Ну і таксама, напэўна, у будучыні будуць кантакты з крытыкамі Пуціна, і украінскія рэсурсы будуць выкарыстоўвацца для прапагандысцкай барацьбы з рэжымам Лукашэнкі. Так што гэты рэжым Лукашэнкі, ён не адпавядае. У Кіеве, мне падаецца, зразумелі, што ніякай нармалізацыі стасункаў з Мінскам, пакуль у Мінску кіруе Лукашенко, быць не можа. Ну таму і стратэгічна ставіць на апанентаў Лукашэнкі. Гэта не значыць, што яны вераць у тое, што можа калісьці на месца Лукашэнкі зойме Ціханаўская. Не думаю, што яны ў гэта вераць, але кожны такі крок гэта магчымасць яшчэ і паслабіць рэжым Лукашэнкі. Я думаю, што сустракаючыся з Ціханаўскай, у Кіеве шмат думалі менавіта пра Лукашэнку. І можа быць, я не ведаю тут, але не магу не адзначыць, што досыць розная была рэакцыя, і не толькі адмоўная рэакцыя з боку Мінска і Масквы, была адмоўная рэакцыя на не то што на візіт, а на тое, што вот каго выбралі для гэтага візіта, што запрасілі Ціханаўскую, і з боку пэўнай часткі дэмакратычных сілаў. Зенон Станіславович шмат на гэтую тэму напісаў. Была таксама досыць скептычная погляд і часткі беларускай супольнасці ва ўкраіне, якая жыве да гэтага усяго. І бачыце, сённяшняя навіна, яна как бы не дабаўляе пазітыўных нейкіх балаў да ўсёй гэтай сітуацыі. Я кажу пра затрыманне затрымання сына Светланы Шацілінай. Светлана Шаціліна на сёння ўзначальвае місію дэмакратычных сілаў у Беларусі ва ўкраіне. Вось яе сына Нікіту Шаціліна, дэпутата Ірпенскага гарсавета, затрымала СБУ. Затрыманне гэта Еўрарада пацвердзіла сама Светлана Шаціліна. Нібыта вось у межах СБУ і Нацпаліцыі аперацыі по спыненню схемаў ад ухілення ад мабілізацыі. І гэта таксама, я так думаю, вось таким не вельмі добрым адценнем гэтая сітуацыя упадзе і на офіс, і на кабінет, і на Ціханаўскую, і на весь гэты візіт. Ці не, ці я памыляюся? Як вы ўвогуле ставіце да? Шчыра кажучы, не думаю. Чаму не думаю? Ну, па-першае, я не магу выказвацца наконт гэтай справы, бо я толькі пачуў гэтую навіну і ніякіх акравялічнасцяў і падрабязнасцяў не ведаю. Адначасова я хочу толькі падкрэсліць, што такога кшталту затрыманні
яны ва ўкраіне здараюцца і здараюцца сістэматычна. Так што сама гэтая сітуацыя, што хтосьці затрыманы па нейкім абвінавачаннем такога, я наколькі разумею, ўсё ж такі крымінальна-карупцыйнага характару, прынамсі так як яны гучаць, гэта ва ўкраіне апошнім часам нармальная справа. Толькі давайте паглядзім на атачэнне Владимира Зеленскага і справу Андрэя Ермака, якая яшчэ далёка не скончана. Так што ў гэтым сэнсе, я думаю, ніякім чынам гэта не паўплывае на стаўленне да дэмакратычных сілаў гэтая справа, тым больш, што ў акалічнасці не высветлены, не зусім не зразумела, чым там гэта скончыцца. Просто ўсё гэтая стратэгія, ўсё это планаванне ідзе на зусім іншым узроўні. А што тычыцца крытыкі на адрас Ціханаўскай, не на адрас Ціханаўскай, на адрас хутчэй украінскага боку, які прыняў Ціханаўскую, ну тут можна толькі крытыкаў спытаць. Ну давайте не тое, што спытаць, а прапанаваць ім паглядзець на гэтую сітуацыю з боку Ціханаўскай, з боку, прабачце, не Ціханаўскай, Зеленскага, з боку Украіны. Мы сыходзім з таго, што Украіна вырашыла актыўна працаваць на беларускім напрамку, выкарыстоўваць сілы, якія супрацьстаўляюць сябе Лукашэнку. Ну а з кім ім спрацаваць? У каго яшчэ ў дэмакратычных сілаў, альбо, ну давайте не будзем выкарыстоўваць гэты збіты тэрмін дэмакратычныя сілы, апазіцыйных палітыкаў, апанентаў Лукашэнкі. У каго яшчэ з апанентаў Лукашэнкі ёсць такі капітал, палітычны капітал, такія сувязі, такая еўрапейская падтрымка, такая вядомасць, як у Святланы Ціханаўскай? Ні ў каго. Ну, таму яны запрасілі Ціханаўскую. І я не думаю, што там нейкая асабістая сімпатыя з боку Зеленскага да Ціханаўскай. Не. Яны просто прагматычна паглядзелі, вось беларускі напрамак, мы хацім тут нешта папрацаваць на беларускім напрамку. Хацім мы папрацаваць на беларускім напрамку, з кім мы можам папрацаваць, каго мы можам выкарыстаць. Ну і адпаведна, выбар тут зразумелы, Ціханаўская. А хто яшчэ? Хто яшчэ карыстаецца? У каго яшчэ ёсць такія магчымасці, як у Ціханаўскай? Ёсць вядомыя людзі, безумоўна. Марыя Калеснікава вельмі вядомы ў Еўропе чалавек. Віктор Бабарыка таксама вядомы чалавек і мае папулярнасць. Ну тут цяжка ацэньваць якую, я просто скажу, папулярнасць пэўная у Бабарыкі, безумоўна, у Беларусі захавалася. Но ці ёсць у Калеснікавай і у Бабарыкі, у іх ёсць вядомасць, а вось сувязяў і таго палітычнага капіталу, які Ціханаўская назапашыла ў Еўропе за гэтыя гады, няма. Таму і выбар з пункта гледжання Украіны, ён зразумелы. Канешне, ёсць сярод беларускіх палітыкаў, можа, нехта ідэалагічна больш блізкі пэўным колам украінскай улады. Я думаю, што з шэрагам людзей з атачэння, з украінскіх спецслужбаў і іншыя, магчыма, Зянон Пазняк бы і лепш знайшло бы больш агульнага, чым у выпадку Ціханаўскай, але ізноў жа тут гаворка ідзе пра палітычны капітал, а у сэнсе палітычнага капітала сярод дэмакратычных сілаў Ціханаўская нумар 1. Ну так, да, але раней украінскі бок сваю пасіўнасць аргументаваў тым, што яны не ведаюць, з кім размаўляць, а цяпер атрымліваецца ёсць, ведаюць, пытаецца вожык патрыёт. Ну да, ну вот вочы нарэшце расплюшчыліся. Лепш, как говорится, можна было б сказаць позна, чым ніколі, хаця, як сказаў Аркадь Мошас, і гэта не апраўданне, таму што занадта позна. На завяршэнне, спадар Александр, некалькі слоў вашы ўражанні ад самміта ў Казахстане. Можете сказаць, як там наш вялікі знаўца штучнага інтэлекта сябе потом праявіў? Ну, праявіў як знаўца у двукосе. Вось, ну, што значыць знаўца? Пэўныя веды ў яго ёсць. Ён цікавіцца гэтай тэмай. Канешне, тое, як ён разважае хутчэй як чалавек, які ўсё ж такі ад гэтай тэматыкі вельмі далёкі, які можа і цікавіцца, но асабліва не разумее. Вось. Што тычыцца гэтага самміту, ну, пакуль выглядае ён такім досыць прагматычным,
адным. Такіх нейкіх асаблівых вострых момантаў пакуль з майго пункта гледжання не было. Такія звычайныя гэта інтэграцыйныя звычайны саміт інтэграцыйных праектаў пад началам России на постсавецкай прасторы. Дзякуй вялікі. На гэтым на сёння мы развітваемся. Я нагадаю, варта подпісацца, калі хтосьці гэта не зрабіў, на YouTube канал Александра Фрыдмана. Адкажем за свет, ответим за мир, так ён называется. Ну альбо телеграм-канал спадара Александра, а з яго уже можна будзе потым пры жаданні перайсці на YouTube канал. Так что спасылачкі ёсць у нас у опісанні. Ну і не забывайте, каб не пропускаць наши сустрэчы, подписаться на YouTube канал Еврорада. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Жыве Беларусь. Жыве.